Пра гэту бітву ведае кожны школьнік. А як правільна яе называць? Бітва пад Грунвальдам? Бітва пад Дуброўнай? Бітва пад Таненбергам? Назвы паселішчаў розныя, а бітва адна. Не хвалюйцеся, кожны мае рацыю. Сучасныя літоўцы наогул называюць яе па-свойму. Жальгірская бітва і не тлумяць сабе галаву. Беларусы на пачатку схіляліся да Дуброўнай. У хроніцы Быхаўца так напісана, але варыянт Грунвальда перамог. Ну што, пагаворым пра гэту неардынарную бітву. Грунвальдская бітва была генеральнай, галоўнай, рашаючай, якая адбылася падчас Вялікай вайны. Чулі пра такую? Вайна паміж ВКЛ і Польшай з аднаго боку і Тэўтонскім ордэнам з іншага. За што біліся? Збольшага за спрэчныя тэрыторыі. Гэта галоўная прычына. А падставай стала паўстанне супраць крыжакоў Жамойці. Вайна, якая пасля гэтага распачалася, цягнулася 18 месяцаў, але рашаючымі ў ёй сталі ўсяго некалькі гадзін на полі пад Грунвальдам. Колькі працягваўся бой? Нядоўга для адной з самых буйных бітваў сярэднявечча. Мінімум 6, максімум 10 гадзін. Удакладнім месца бітвы. Трохкутнік паміж прускімі паселішчамі Таненберг, Грунфельд і Людвігсдорф размешчаны прыкладна за 10 кіламетраў ад горада Гільгенбург. Цяпер гэта Польшча. Разабраліся, адкуль блытаніна ў назвах бітвы. Малайцы, рушым далей. Хто з кім біўся на тым полі? Нашы з немцамі, але ў сярэднявечнай інтэрпрэтацыі. Вялікі магістр ордэна Ульрых фон Юнгенген супраць Ягайла і Вітаўта. Сілы бакоў? Нас было болей, амаль у 2 разы. Не дзіва, 2 войскі супраць аднаго. Паглядзіце уважліва на табліцу. Бітва мусіла быць коннай. Што са зброяй? Стандартная для 15 стагоддзя. Аднак ёсць адна акалічнасць. У нашым войску Вялікага княства літоўскага, рускага і жамойцкага якасць узбраення была ніжэйшай за палякаў, а тым больш за крыжакоў. Нічога, узялі адвагай. Баявыя парадкі? Амаль аднолькавыя, пастраенне клінападобнымі калонамі. Самая распаўсюджаная на той час у Еўропе. Сярэдняя колькасць такой калоны 300 ваяроў. Над кожным падраздзяленнем харугвай лунаў свой сцяг, які таксама называлі харугвай. Звычайнае месца сцяганосца харужага ў клінападобным баявым парадку вы бачыце на схеме. Якія сцягі луналі на поле бітвы? Розныя. Напэўна, што па іх можна было вывучаць геральдыку Еўропы. Больш дасканала нам вядомы крыжацкія, таму што захаваліся як трафеі. А вось пра сцягі войска ВКЛ маем толькі ўспаміны, але даволі інфарматыўныя. Напярэдадні бітвы Вітаўт правёў апошні смотр свайго войска, дзе раздаў 40 знакаў, якія сцягамі называем, загадаўшы, каб кожная харугва і гуф свайго пільнавалі знаку і слухалі загады свайго камандуючага. Цытата з Яна Длугача. Растлумачу. З гэтага моманту ў войску Вітаўта 10 харугваў сталі пад сцягі з выявай калюмны. Астатнія 30 харугваў пад сцягі з выявай пагоні, кожная з якіх адрознівалася адна другой рознымі варыянтамі ўзброенага вершніка і масцю коней, каб у ваяроў не было блытаніны, дзе яго падраздзяленне і чые каманды выконваць. Напэўна, гэтыя геральдычныя сімвалы з'яўляюцца першымі афіцыйнымі баявымі сцягамі нашых продкаў. А баявы сцяг для вайскоўца – гэта святое. Пра дату бітвы не забыліся? Правільна, 15 ліпеня 1410 года. Што там на поле боя? Крыжакі пашыхтаваліся першымі. Іх войска падзелена на 2 крылы. Правым камандуе Конрад фон Ліхтенштейн, левым самым моцным Фрыдрых фон Валенрод. Вялікі магістр узначаліў рэзерв. Яго тактыка абраная на гэту бітву. Дачакацца наступлення праціўніка па ўсяму фронту, залпамі артылерыі разбіць маналітнасць клінападобных калон і перайсці ў контрнаступленне. Што робяць нашы? Сталі 3 лініямі. Правы фланг заняло войска ВКЛ, левы – палякі. У нас на крайнім правым фланзе татарская конніца, а на крайнім левым – гуф з 3 харугаў смаленскай зямлі на чале з мсціслаўскім князем Лугвенам Альгердавічым. Войска ВКЛ з-за вялікай колькасці лёгкай конніцы менш устойлівая, але і больш мабільная. Гэту акалічнасць і выкарыстае Вітаўт падчас боя. Ці магчыма апісаць ход той грандыёзнай бітвы ўсяго некалькімі сказамі? Цяжка, але паспрабую. Першым атаку пачаў Вітаўт. Татарская конніца выканала складаны манеўр разварота калоны ўздоўж фронту.
Напэўна, гэта была разведка боем. Артылерыя праціўніка паспела зрабіць толькі 2 залпы, як абслуга бамбардаў трапіла пад татарскія пікі і шаблі. Крыжацкія калоны перайшлі ў контур наступлення, але зацятага боя не адбылося. Татары кінуліся на ўцёкі. Адступаючы, татары прасочваліся ў прамежках паміж харугвамі нашай першай лініі, зыходзячы за правы фланг. Частка харугаў ВКЛ, там, дзе пераважала лёгкая кавалерыя, гэта былі жамойты, не вытрымаўшы націску, крыжакоў таксама пачалі імкліва адступаць. Але тактычны манеўр Вітаўта атрымаўся. Пагнаўшыся за ворагам, крыжакі рассыпалі свае маналітныя дагэтуль шэрагі ды паверылі, што ўжо перамаглі. Тым часам завязаўся цяжкі бой у самым цэнтры, дзе 3 смаленскія харугвы стрымлівалі крыжакоў, закрыўшы сабой правы фланг польскага войска, якое са спазненнем на гадзіну, але далучылася да бітвы. Пачалася лютая сеча палякаў з тэўтонцамі. У гэты час з баявым клічам «Вільня!» у атаку перайшлі харугвы войска ВКЛ 2-й, а потым і 3-й лініі. Выкарыстоўваючы колькасную перавагу, палякі пачалі ціснуць на правае крыло ордэна. Вялікаму магістру Ульрыху фон Юнгенгену не заставалася іншага выбару, як увесці ў бой рэзервы. Але гэта не дапамагло. Нечакана для ўсіх на поле вярнуліся татарская конніца і жамойцкія харугвы. Затым было імклівае адступленне рэшты крыжакоў да свайго абоза, здрада абознікаў, разгром і знішчэнне эліты еўрапейскага рыцарства. Тыя, хто засталіся жывымі, ратаваліся ўцёкамі. І гэтыя ўцёкі падманнымі не былі. Бітва, якая ўвайшла ў гісторыю як адна з найбуйнейшых у сярэднявечнай Еўропе, скончылася поўным разгромам ордэнскага войска. Саюзнае войска Ягайлы і Вітаўта святкавала перамогу. А што са стратамі? Якім коштам перамаглі? Тэўтонцы згубілі 9000 ваяроў. Загінуў сам вялікі магістр і большая частка яго военачальнікаў. Дакладныя страты саюзнага войска невядомы, але можна адзначыць, што ваяроў войска ВКЛ загінула нашмат болей, чым палякаў. Дадому у вялікае княства вярнулася толькі палова з тых, хто рушыў паход у Прусію. Атрымліваецца недзе 6-7 тысяч. А вось калі верыць Ягайлу, які на наступны дзень напісаў пра вынікі бітвы, то польская армія не панесла значных страт, асабліва сярод вядомых рыцараў і камандзіраў харугваў. Як саюзнікі выкарысталі разгром тэўтонскага войска? На жаль, перамогай пад Грунвальдам Ягайла і Вітаўт не скарысталіся напоўніцу. Яны не арганізавалі своечасовы пераслед рэшткаў ордэнскага войска, не пайшлі рашуча на сталіцу ордэна Мальбарак, тым самым далі праціўніку час, каб падрыхтавацца да абароны. Усё скончылася кампрамісным мірным дагаворам, падпісаным у Торуні, горад у Польшчы. Ордэнская дзяржава засталася, але так і не змагла аднавіць сваю магутнасць. Цяпер пару слоў пра вайсковае майстэрства палкаводцаў гэтай бітвы. Тут усе лаўры я аддаю Вітаўту. Менавіта дзякуючы яго вайсковаму таленту была здабыта перамога. Вітаўт паказаў прыклад арганізацыі ўзаемадзеяння паміж рознымі па нацыянальным складзе вайсковымі масамі, без перапыннага кіравання боем, шырокага манеўру сіламі і сродкамі дзеля акружэння і знішчэння праціўніка, а таксама падтрымання высокага баявога духу воінаў. Пра продкаў беларусаў, якія змагаліся пад Грунвальдам, я вам апавядаў мінулым разам. Колькі харугваў былі сабраны на этнічных беларускіх землях? Правільна, 28. І гэта больш за палову войска ВКЛ. А пра подзвіг 3 харугваў са смаленскай зямлі не забыліся? Смаленская, Мсціслаўская, Аршанская. Дарэчы, пра мсціслаўскага князя Лугвена, які камандаваў гэтымі падраздзяленнямі, аб'яднанымі ў ГУФ, памятаюць у Мсціслаўлі. У 2010 годзе там, каля замкавай гары, усталявалі памятны камень з надпісам «Сямёну Лугвену Альгердавічу, радападчынальніку князёў Мсціслаўскіх, герою Грунвальдскай бітвы, фундатару праваслаўных святынь». Ці мусім мы ганарыцца сваімі слаўнымі продкамі? Адназначна так.